І тому, коли немцы, змянился режим оккупации, немцы захопили Беларусь, белорусы чакали, что придут немцы, а як казала моя прабабка, пришли фашисты. Вось у конце 42 года бюллетень Белорусской незалежницкой партии. Пришли первые расчарования. Немцы 41 года не были немцами 17 года, не отзначались и не только гуманностью, але нават минимальной дозой здорового политичного розуму. П'яныя перамогами попередніх гадовых хворыя маніі сваёй надчалавечнасці, упойныя недарэчнасцямі расавай тэорыі разглядалі прасторы ўсходнеславянскіх народаў як новазбыты каланіяльны абшар. БНП закликала накопліваць зброю, пакуль Нямецчына і СССР змагаюцца між сабой і слабеюць кожным днём, каб пасля разам выступіць за незалежную Беларусь. Ксёндз Вінцэнт Гандлеўскі быў спачатку прызначаны галоўным школьным інспектарам, а потым закатаваны, як толькі ён пасмеў хоць што-то сказаць немцам. Акула писал: гитлеровские фашисты подошли до пытания разрежения гусціні белорусского насельництва самым радикальным способом – огнем и зброей. Ясно, что не треба забываться тут и об массовых вывозах насельництва в невольницкую працу в Німеччині. Мы повинны завжди памятать, что коли белорусам была хоть некая мара об некой незалежной Беларуси, і спачатку нават гэта неяк выглядала, дазволілі школы. У Советах не было беларускай адукацыі фактычна. Все было забаронено нацменай, врагі народа. А тут дазволілі школы, культуру, мову, святы, беларускія моладзевыя суполкі. То была частка беларускай нацыі, беларусы габрэйскага паходжання, для которых ніякай будучыні і перспектывы не было нават, можна не падманвацца. Масавыя забойствы габрэяў пачаліся адначасова з надыходам нямецкіх войскаў. Паводле звестак большасці навуковых крыніцаў загінула прыкладна ад 600 до 800 тысячаў чалавек. Гэта значыць ад 74 до 82% габрэйскага насельніцтва Беларусі. Бальшавікі не збіраліся эвакуаваць габрэяў, наадварот, пісалі здзеквальныя данесенні Сталіну. Тым часам беларусы спрабавалі хоць неяк выцягнуць з фашыстаў нейкую сваю крышачку свабоды, крышачку надзеі. Быў створаны саюз беларускай моладзі. Кастусь Акула пісаў: подвальнымі беларускага нацыянальнага самастойнага жыцця, калі пад гітлераўскай акупацыяй нагул можна было гаварыць аб нейкай самастойнасці, можна і трэба было лічыць хутчэй беларускае школьніцтва, арганізацыю моладзі, а найбольш той нацыянальна-патрыятычны элемент, які ахвярна вырваў з рук акупанта, што дзе ўдалося, ды як мага стараўся ратаваць народныя інтарэсы, абараняць народ перад вынішчэннем. Вось брат Міколы Ганька, Міхась Ганько, пісаў у бюлетэне Саюза беларускай моладзі: наш чырвона-белы крывіцкі сцяг, а на ім будзе ягонае светлае імя і наш пераможны кліч: жыве Беларусь. З таго боку партызаны, так званыя, Кастусь Акула пісаў: бальшавікі пакінулі ў вялікіх беларускіх лясах аператыўныя групы чекістых для арганізацыі чырвонай партызанкі. Пачалася пазафронтавая вайна, што каштавала беларускаму народу мільёны ахвяраў у людзях і неаблічаныя страты ў маёмасці. Паколькі бальшавікі прымусам заганялі беларусаў у партызанку, немцы каралі вінаватых, так у двух косці. Это значыць вёскі і сёлы, куды заходзілі, адкуль прымусова вербавалі людзей бальшавіцкія агенты. Гэта былі найчасцей селішчы ў ваколіцах лясоў. Нямецкія рэпрэсіі нявіннага сельскага насельніцтва выклікалі помсту з боку чырвоных партызанаў, і такім чынам была пачата ланцуговая рэакцыя. У выніку адны і другія забойцы-акупанты заставаліся амаль цэлымі, а нескончаныя пажары папялілі беларускія вёскі, і агонь жыўцом з'ядаў бездапаможныя ахвяры. 3 сакавіка 1944 года Францішак Аляхновіч быў застрэлены такімі вось партызанамі на сваёй кватэры. Ага. Добре.
Вось апошняя частка. Беларуская краёвая абарона. Галоўнай задачай беларускай краёвай абароны з'яўлялася менавіта барацьба супраць партызан. Я не буду чытаць доўгія тэксты, просто растлумачу. У беларусаў не было выхаду. Савецкія партызаны спальвалі іхнія збожжа, спальвалі іхнія вёскі. Беларусы пайшлі ў беларускую краёвую абарону. Былі адчыненыя курсы афіцэраў, якіх самыя таленавітыя, самыя лепшыя беларусы атрымлівалі адукацыю вайсковую дзеля змагання з партызанамі. Ваяры і курсанты БКА у тым ліку былі Язэп Сажыч, кіраваў ротаю БКА у 82-97 старшыня Рады БНР. Стаў аднім з заснавальнікаў аддзела беларуска-амерыканскага зачынаўчання ў штаце Мічыган. Ось ён з Бушам старэйшым сустракаецца, прэзідэнтам. Барыс Рагуля ваяваў супраць немцаў як афіцэр войска польскага, а потым сфармаваў наваградскі конны эскадрон БКА рагулёўцы. Пасля вайны далучыўся да Рады БНР, удзельнічаў у закідцы беларускіх дыверсантаў за жалезную заслону. 1954 года в Канадзе быў адным з найбольш аўтарытэтных в Канадзе спецыялістаў у галіне анкалогіі, ачолваў канадыйскі сектар Рады БНР 71-97 заступнік старшыны Рады БНР. Александр Нацон, апостольскі візітар для беларусаў каталікоў замежжа. На другім усебеларускім кангрэсам БКА і БНП рыхтавалі падняць паўстанне супраць немцаў, але наступ Чырвонай арміі. У чэрвені 44-го ён паступіў добраахвотнікам у Менскую школу камандзіраў. Но вяртанне на радзіму, як вядома, абяцала ГУЛАГ, дзе загінуў бацька пісьменніка.